Мясцовыя ўлады і дэпутаты падтрымалі зварот жыхароў з вуліцы Гагарына ў Віцебску і пасадзейнічалі аднаўленню работы прадуктовага магазина. Нерэнтабельную краму адна з віцебскіх гандлёвых сетак закрыла ў лютым. Жыхарам, а гэта ў большасці пенсіянеры, прыходзілася дабірацца за таварамі першай неабходнасці ў цэнтр горада. Тады яны звярнуліся за дапамогай да дэпутатаў. Віктор Праліч працягне тэму. Гэта крама на ўскрайку Віцебска працавала не адзін год. Адзіная на жылы мікрараён і на вёскі побач прадукты першай неабходнасці заўжды ў асартыменце. У пакупнікоў нават і думкі не закрадалася, што тут можа з'явіцца шыльда «Зачинена». Дыягназ – нерентабельны и стратный объект. Мы написали жалобу. Я связался с Владимиром Владимировичем Терентьевым. Он сказал, что жалоба принята. Решение будет принято. И вот буквально, сколько времени прошло, чуть больше недели, а уже открытие магазина. Адноўленая гандлёвая кропка змяніла фармат работы. Цяпер гэта міні-маркет. Працуе па прынцыпе самаабслугоўвання. Акрамя таго, гарадскія ўлады знізілі кошт арэнднай платы. Усё гэта дазволіць магазину выйсці на прыбытковую работу. Специалистами было просчитано максимальные затраты, которые может внести этот магазин, и с минимальной выручкой. И рентабельность положительная. Если же затраты нам удастся сократить, а нам это удастся сделать, и выручка будет больше, чем мы ожидаем, то, конечно, рентабельность его увеличится. Поэтому магазин будет работать. Мы не открываем его на какое-то определенное время, мы открываем его на постоянно. Быць рентабельным и приносить прибыток – мета кожного бизнесу, але и про людей забывать нельга. Магазин будет рентабельным, работая по новой технологии. Более того, он собирается в ближайшее время открыть еще один магазин здесь, на Гагарина. Поэтому я хочу высказать искреннюю благодарность именно ему, как руководителю, который сегодня, считая и прибыль, и понимая, что надо платить заработную плату, и хорошую заработную плату своим работникам, вместе с тем, скажем, думает и о социальной направленности своего бизнеса. Канструктыўны дыялог і адкрытасць улад да грамадзян і іх прапаноў менавіта на гэта накіравана дырэктыва нумар 2 аб дэбюрократызацыі дзяржаўнага апарата і павышэнні якасці забеспячэння жыццядзейнасці грамадзян. А калі да гэтага далучаецца і прыватны бізнес і адчувае сваю сацыяльную адказнасць, тады і звароту становіцца менш. Віктор Праліч, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск.